Добрый день, в эфире новины на Белсате, с вами Змитер Мицкевич. Трагедия у Вашингтоне, в раку Потомак упал пассажирский самолет. На борте были 64 особы, усе яны загинули. Пассажирский самолет разбился, сутыкнувшись с войсковым вертолетом при заходе на посадку. У выніку катастрофы загинули все 64 особы на борте. Сярод ахвяраў минимум 14 фигуристов и тренеры, у тым ліку российские чемпионы свету Евгения Шишкова и Вадим Навумов. Их, магчыма, везли с чемпионату США по фигурным катанні ва Уишите, штат Канзас. Пошуковая операция ускладняется дрэнным надвор'ем. Лукашенко провел нараду со своими силовиками, у тым ліку кіраўніцтвам гэтак званага дзяржаўнага памежнага камітэту, а таксама падпісаў рашэнне на ахову дзяржаўнай мяжы на 2025 год. Таксама дыктатар выслухаў даклад сваіх падначаленых аб сітуацыі на мяжы. Было адзначана, што, цытата, «не бачна рэзкіх рухаў з боку сумежных з Беларусю дзяржаў, але разам з тым напружанасць застаецца». Тым часам супрацоўнікі службы аховы дзяржаўнай мяжы Літвы якраз на мяжы з Беларусю каля вёскі Пашачальчыс знайшлі падземны тунэль даўжынёй каля 25 метраў. Мяркуецца, што ён выкарыстоўваўся для перавозкі кантрабанды. Лукашенко павіншаваў мазырскі нафтаперапрацоўчы завод з 50-годдзем. 30 студзеня 1975 года прадпрыемства выдала першую прадукцыю – аўтамабільны бензін. Паводле дыктатара, дзякуючы ажыццяўленню смелых крокаў, мазырскі НПЗ надзейна працуе ды ўпэўнена глядзіць у будучыню. Аднак завод цяпер часцей з'яўляецца ў навінах у рубрыцы не эканоміка, а бяспека. Гэтак 21 студзеня стала вядома, што каля яго з'явіліся дзясяткі агнявых пунктаў, акопы, самаробныя шлагбаумы, блокпасты і зямлянкі. У гэтую ж зону былі перакінутыя падраздзяленні 120-й механізаванай брыгады. А паводле словаў прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага, Лукашенко ў першыя дні расійскага ўварвання ва Украіну прапаноўваў яму нанесці па мазырскім НПЗ ракетны удар. У верасні 2025 года ў Беларусі адбудуцца 3 вучэнні АДКБ, паведаміў на брыфінгу начальнік аб'яднанага штабу арганізацыі Андрэй Сердзюкоў. Запланаванае правядзенне супольнага вучэння ўзаемадзеяння 2025 з калектыўнымі сіламі аператыўнага рэагавання, спецыяльных вучэнняў з сіламі выведкі пошук 2025 ды вучэнняў у справе матэрыяльна-тэхнічнага забеспячэння эшалон 2025. Гэтыя вучэнні будуць скаардынаваныя з мэтамі стратэгічнага вучэння захад 2025, што будзе праводзіцца супольна ўзброенымі сіламі Беларусі і Расіі. Молдова официально заявила про непризнание выборов Лукашенки. У своих дзеяннях краіна долучается до заяв Европейского звязу як кандидат на долучение до организации, поведомило Министерство замежных спраў Молдовы. Нагадаем, што 22 студзеня Еўрапейскі парламент прыняў рэзалюцыю, у якой заклікаў краіны Еўразвязу, дзяржавы-члены і міжнародную супольнасць не прызнаваць легітымнасць прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Таксама сёння стала вядома, што з працягам узурпацыі ўлады ў Беларусі Лукашэнку павіншаваў ягоны турэцкі калега Рэджэп Эрдаган. Депутатская делегация Грузии спыняе свою працу ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Пра гэта заявіла кіраўніца дэлегацыі і віцэ-спікерка парламенту Грузіі Тэя Цулукіяні. Паводле чыноўніцы, пастанова пакінуць ПАРЭ была прынятая пасля таго, як арганізацыя прызнала паўнамоцтвы грузінскай дэлегацыі, але з умоваю правядзення новых парламенцкіх выбараў у краіне. Грузінскія дэпутаты заявілі, што працягнуць працу ў ПАРЭ толькі пасля таго, як спыніцца, цытата, «шантаж у дачыненні краіны і яе народу». Грузія застаецца чальцом Рады Еўропы, але спыняе удзел у працы асамблеі. Тым часам у краіне ўжо 64-й дзень запар працягваюцца масавыя пратэсты з патрабаваннем правядзення новых парламенцкіх выбараў. Нагадаем, што на папярэдніх выбарах перамагла партыя «Грузінская мара», а іх вынікі не былі прызнаныя Еўрапейскім парламентам і ПАРЭ. Прэзідэнт США Дональд Трамп падпісаў указ, накіраваны на барацьбу з антысемітызмам, які прадугледжвае дэпартацыю замежных студэнтаў і іншых неграмадзян, што публічна падтрымалі напад Хамас на Ізраіль. Усіх замежнікаў, якія жывуць у ЗША і далучыліся да пратэсту падтрымку джыхаду, мы папярэджваем. У 2025 годзе мы вас знойдзем і дэпартуем. Міністэрства юстыцыі ЗША прыме неадкладныя захады, каб выяўляць і пераследаваць пагрозы падпалаў, вандалізму і гвалту ў дачыненні да амерыканскіх габрэяў, мабілізуючы ўсе федэральныя рэсурсы для барацьбы з ростам антысемітызму ва універсітэцкіх гарадках і на вуліцах пасля нападу палестынскай ісламісцкай групіроўкі Хамас на Ізраіль 7 кастрычніка 2023 года.
На гэтым у мяне ўсё. Таксама заахвочваю вас подписываться на наш телеграм-канал, на які вы можете перайсці праз QR-код на ваших экранах. Так вы дакладна не прапусціце найважнейшыя навіны Беларусі і рэгіёну. Заходзьце і на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, ды чытайце цікавыя матэрыялы ад маіх калег, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі за ўвагу, заставайцеся з Белсатам.